Значны ўклад у развіццё культуры ашмяншчыны і непасрэдна бібліятэчнай галіны унесла Марыя Александраўна Піваварчук, заслужаны работнік культуры БССР, бібліятэкар, асветнік, грамадскі актывіст, адданы прапагандыст кнігі. Самаадданае служэнне выбранай справе людзям, перадавым ідэям грамадства было галоўным жыццёвым крэдам Марыі Александраўны. Марыя Александраўна Піваварчук нарадзілася 24 снежня 1929 года ў вёсцы Забалоце Клешчальскага раёна Брэскай вобласці. У 1946 годзе сям'я Піваварчук пераехала ў вёску Гальшаны Ашмянскага раёна. З чэрвеня 1948 года Марыя Александраўна стала працаваць загадчыцай Гальшанскай сельскай бібліятэкі. Актыўная арганізатарская дзейнасць Марыі Піваварчук не абмяжоўвалася бібліятэкай. Свае арганізатарскія здольнасці яна праявіла ў рабоце клуба, сельсавета, як агітатар і арганізатар моладзі. Яе аднагалосна выбіраюць сакратаром камсамольскай арганізацыі ў Гальшанах, а ў 1952 годзе дэлегатам 17-га з'езда Ленінскага камуністычнага саюза моладзі Беларусі і ў гэтым годзе членам КПСС. За выдатную арганізацыю культурна-асветніцкай дзейнасці сярод насельніцтва і добрасумленную працу ва ўстановах культуры Марыя Александраўна узнагароджвалася шматлікімі граматамі рознага ўзроўню і медалямі, сярод якіх ганаровай граматай Міністэрства культуры СССР, медалі за працоўную адзнаку і за доблесную працу. У 1957 годзе яна прыняла ўдзел у рэспубліканскай нарадзе работнікаў культуры. Марыю Александраўну хвалявалі не толькі паказчыкі бібліятэкі. Галоўнай яе мэтай працы было прывіць любоў да кнігі чытачам. Доўгі час яна была членам усесаюзнага таварыства веды. За самаадданую працу, за заслугі ў развіцці культуры і народнай творчасці у 1972 годзе Марыі Александраўне Піваварчук прысвоена ганаровае званне «Заслужаны работнік культуры БССР». Больш за 40 гадоў Марыя Александраўна аддала працы ў Гальшанскай сельскай бібліятэцы. 15 сакавіка 1995 года Марыі Александраўны Піваварчук не стала.